Ужо прадстаўнікі следчага камітэта выявілі поўны шкілет з салдацкім аснашчэннем. Гэта боты, рамень прыкладу 31-го года, 2 патронных падсумкі, штык карабіна «Маузер» 24-29 гадоў, складаны нож і кашалёк з 2 банкнотамі і манетамі 30-х гадоў. Прычыну смерці, як і асобу да правядзення судовай экспертызы дакладна ўсталяваць немагчыма, толькі здагадвацца. Вядома, што ў верасні 39-го на месцы жудаснай знаходкі быў размешчаны 33-й пяхотны батальён, ім камандаваў капітан Шчупак. Таксама чалавечыя рэшткі ўжо на тэрыторыі ўласнага двара падчас будаўнічых работ знайшоў жыхар Пружан. В ходе предварительного осмотра судебно-медицинским экспертом было установлено, что давность костных останков примерно более 50 лет. Для того, чтобы установить точную давность захоронения, а также какому количеству людей они принадлежат, в настоящее время пружанским экспертом проводится медико-криминалистическая экспертиза. Также данный хозяин участка сообщил, что раньше он проводил демонтаж хозяйственной постройки и обнаружил еврейское надгробие. Надпіс на ім пасля перакладу таксама дапаможа удакладніць акалічнасці. Дакладная даўніна пахавання і якой колькасці людзей належаць рэшткі стане вядома пасля экспертызы. Менавіта ў вясенне-восеньскі перыяд найчасцей да суд экспертаў трапляюць такія знаходкі. Усяго за мінулы год правялі каля 30 падобных экспертыз. Даўніна ўсіх больш за 70 гадоў.